14-гадовы падлетак і 23-гадовая дзяўчына на самакатах сутыкнуліся ў Салігорску. Кошт такога сутыкнення аказаўся для абодвух істотным. Але калі падлетак абышоўся ранкамі і ударамі носа, то дзяўчына атрымала цяжкія траўмы. Яе змясцілі ў аддзяленне траўматалогіі з чэрапна-мазгавой траўмай, пераломам збору і падставы чэрапа, кровазліццём у мозг і рознымі ірванымі ранамі. Што пагражала вінаватаму, калі б ён быў старэйшы, ад штрафу да абмежавання волі на тэрмін да 2 год. Гэта прадугледжвае артыкул 155 Крымінальнага кодексу Рэспублікі Беларусь за прычыненне цяжкага ці менш цяжкага целеснага пашкоджання па неасцярожнасці. Але падлетку ўсяго 14, таму падобнага пакарання ён пазбегне. Але гэта не значыць, што наступстваў зусім не будзе. Пытанне аб адказнасці будзе вырашаць камісія па справам непаўналетніх. У гэтым выпадку, праўда, адказваць давядзецца бацькам. Гэтае здарэнне не выпадковасць, а заканамерны вынік грабавання правілам дарожнага руху і банальнай неуважлівасцю. Следчы камітэт нагадвае, з 1 верасня 2025 года у Беларусі дзейнічаюць жорсткія абмежаванні. Па тратуарах не больш за 10 км ў гадзіну, па веладарожках до 25 км ў гадзіну. Парушальнікаў ужо ловяць комплексы СКАТ, штраф ад 1 до 3 базавых велічын. ДАІ таксама напамінае, кіраваць сім па дарогах без суправаджэння можна толькі з 14 гадоў. Але ўзрост не дае імунітэт ад траўм. Адказнасць за бяспеку дзяцей ляжыць на бацьках. Велосипедистам и лицам, которые передвигаются на средствах персональной мобильности, напоминаем, что на них также распространяются правила дорожного движения и следует быть взаимовежливыми при движении, особенно на городских улицах, потому что минутная невнимательность зачастую оборачивается травмами и правовыми последствиями в соответствии с законодательством Республики Беларусь. Уже длительное время в Республике Беларусь не допускается не спешиваться при пересечении пешеходных переходов, кроме специально обозначенных мест, коих в Солигорске не так много. Однако ежедневно фиксируются случаи, когда очень популярно управляющие электросамокатами не спешиваются, что может привести действительно к трагедии.